маленькая, Вот, і такая там якасць вельмі добрая. класная. Добра, добра. Гэта найлепшая камера, якая сёння ёсць у свеце. Супер. Гэта найлепшая камера, якая вось ёсць у свеце для блогераў. Таму распавядайце, як прайшла найлепшая сустрэча ў свеце для беларусаў Паўночнай Амерыкі. Як вам уражанне? Уражанне цудоўнае. Зараз давайте. Так, уражанне цудоўнае. Не ведаю, ці гэта найлепшае, можа нехта скажа, не найлепшае, канешне, былі вельмі добрыя сустрэчы, але гэтая гісторыя жыве з намі, і тое, што беларусы сустракаюцца ўжо больш чым за 70 год. Вось гэта вельмі так узрушвае, канешне, і было вельмі прыемна усіх нашых гасцей з Еўропы бачыць, і нашых блогераў, футбалістаў, і нашых праваабаронцаў, Вераніку Станкевіч, так, Белсад прыязджаў, увогуле Абба, вось гэта арганізацыя беларускага бізнесу за мяжой. Вось, было такі вайб, яшчэ ў гэтым тэхнічным, такім вельмі такім тэхнічным хай-тэк памяшканні у Владзіміра Грыгорыка на GVA-Line в Торонто, в Оквіле. Вось, то гэта было увогуле, там немагчыма было не быць узрушаным, не быць, неяк так... І ўсе людзі, якія там апынуліся, па-першае, яны проста былі задаволены, што яны сабраліся, беларусы ўсе разам, колькі там 150 чалавек, у минулыя гады, можа, і больш, атрымлівалася, але 150 чалавек — гэта не дрэнна. Вось. І вось гэты вайб, гэтыя гаворкі, і людзі не маглі остановиться, яны не былі стомленыя, людзі былі по 15, 16, 17 гадзін у 24 гадзіны на нагах, і яны абменьваліся думкамі, яны разам там і танчылі, так само і разам былі ў царкве. І ўсё, вельмі такая вельмі добры настрой ад гэтай сустрэчы. Як гаспадарыня Сурвіла ўчора казала, што мы з ёй сустракаліся тут у Атаве ўчора, вось, дзякуй табе за такую нагоду. Вось, і яна казала, што я як памаладзела на 20-30 год, бо апынулася ў такой вельмі добрай атмасферы цяпла, атмасферы гасціннасці, і абмяркоўвались такія давольна сур'ёзныя пытанні, як праца дыяспар, як дыяспара можа дапамагчы палітвязням, тым, як яна можа паўсплываць на тыя абставіны, якія зараз існуюць у Беларусі, як яна можа падтрымаць вас, беларусаў, якія жывуць у Еўропе, якія павінны былі за мяжой апынуцца, вось, як вось уцекашоў, так, вось, ад рэзультата гэтых рэпрэсій, то, што там адбываецца зараз, вось, як мы можам далучыцца да вас, вось, бо мы ў Паўночнай Амерыкі, але ж мы сэрцам і ідэямі, усімі нашымі помысламі, мы з вамі, мы таксама ў Беларусі, як наш паэт Юра Шамедька гаворыць тут у Атаве, Беларусь заўсёды з намі ў кожным сэрцы, дзе б я не быў, кавалачак Беларусі заўсёды са мной. Таму вайб быў цудоўны, людзі не хацелі расхадзіцца, сядзелі там, ужо і рэстаран ужо закрываецца ў час ночы, а людзі яшчэ гавораць, не хочуць расхадзіцца. Гэта і тое, што моладзі было колькі, і старэйшае пакаленне, і такі сярэдняе пакаленне, вось, розныя пакаленні, розныя думкі, розныя ідэі. Гэта так цудоўна. Слухайте, а распавядзіце, як вы прыехалі на гэтую канферэнцыю, і ці не пашкадавалі, што столькі часу, Еўропа, машына? Як вы дабіраліся? Я дабіралася на машыне, бо з Атавы гэта 4,5... А ў Атаву, калі вы прыляцелі? А ў Атаву я прылецела ў Манрэаль 30 жніўня, позна вечарам, з маёй арбітражнай працы, з маіх там паседжаннях на працы, я там у Еўропе працавала. Вось, і я так думала, што яшчэ Labor Day weekend, гэта
доўгі уікенд тут у Канадзе паўсюль, і я так думала, а можа я там у Парыжы, там пахажу яшчэ там па выставам, ці там што, Лувр, ці што. А тут бац, 31 жніўня о 12 гадзіне трэба быць ужо ў Таронта на канферэнцыі. Ну ўсё, скасавала ўсе планы, ніякіх Парыжаў, ніякіх там гульняў у Еўропе, ўсё, села на самалёт і прыляцела. То ў пятніцу вось скончыла працу, села на самалёт, і я вяртаюся, то ў мяне яшчэ 6 гадзін я маю вось гэта advantage, так, таму што вось гэты многачасовы пералёт, але ж ён маленькі атрымоўваецца, бо ты ў Канадзе. То я вечарам прыляцела 30-го, і 31-го о 4 гадзіны раніцы я ўжо пачала рыхтавацца да Таронта, бо гэта ў Еўропе я 2 месяцы працавала там, і мой гадзіннік ужо мне гаворыць, што ўжо 10 гадзін раніцы, конечно, трэба ўставаць. Вось мы паехалі, заехалі за Юрасём Шамецька, мы паехалі на Таронта, і мы за 5,5 гадзін мы прыехалі. Так 4,5, ну калі ты там останавливаешься, там бензин и так далей, то мы заехали за 5,5 гадзін. Нормально, для Канады гэта вельмі добра. Вы ляцелі з Эдмонтона, 4 з лішнім, так? Гадзіны вы ляцелі летаком з Эдмонтона, то тут, канешне, Канада вялікая. А ў Таронта, ну, на машыне можа завісіць ад трафіка. Можна даехаць і за 4 гадзіны, а можна даехаць і за 7. Окей, но самое галоўнае, не пашкадавалі, што прамянялі Парыж, Лувр і ўсё гэта на сустрэчу? Канешне, ну это ж сустракаешься со сваімі сябрамі, со сваімі сваякамі, з людзьмі, якія з табой на адной хвалі, бо прыехалі людзі, у якіх аднолькавыя мэты, задачы, ідэі. Мы розныя ўсе, мы розныя пакаленні, ўсё, але ж мы бачым вось гэтую нашу суполку, нашыя стасункі, як мы разам можам нешта, ну, па-першае, захаваць у Паўночнай Амерыкі вось эту беларускасць, каб тут таксама ў Паўночнай Амерыкі ведалі, што такое Беларусь, як Івонка распавядала, што калі яна прыехала, не было тут у цэнзе беларуска не стаяла, былі украінцы, былі расейцы, былі палякі, а беларусаў не было. Вось, так што гэта вельмі такая сустрэча, якая ўзрушвае і якая, вось, будзем рыхтавацца да наступнай праз 2 гады і спадзяемся, што вы яшчэ і ў большай колькасці прыедзеце да нас таксама, бо заўсёды прыемна сустракацца і ну, проста гаварыць адзін з адным. Чалавечых стасункаў ніхто не адмяняў, так? Чалавечае вось гэтае абщенне чалавека з чалавекам, гэта вельмі важна. Гэта вельмі важна. Так што я вельмі радая, што гэтая сустрэча адбылася. Можа, там былі нейкія там тэхнічныя ці накладкі, але ж вельмі... І гэта мы зрабілі ўсё сваімі сіламі. Так што гэта вельмі прыемна, і гэта ўзрушвае, і хочацца рабіць нешта добрае далей. Клас! У пазітыўным настроі. Клас! Дзякуй! Вось, дзякуй вялікі.